Я вас вітаю, сябри. Хто приєднався? Так, сьогодні обмірковуємо події, які відбувалися у Мінську. І так само обмірковуємо події, які відбувалися в Україні на конт питання, яке стосується збитого самоліта. Білокор, вітаю, сьогодні весь день вас читаю. Вельми приємно. Багато інформації, тому будемо сьогодні обмірковувати. Зараз трошки почекаємо, коли приєднаються люди до нас, щоб я могла почати. Тому, коли є цікава інформація, Артем, вітаю. Я зробила маленький чат такий, але, на жаль, я не веду, як мені зробити, щоб я його ще збоку бачила. Але мені потім допоможуть ці відео. У цьому питанні сьогодні я не буду проводити експерименти з відеохаосом, який у мене відбувається. Тому, як є, все працює, тому, головне, це новини, а все технічне, це вже потім. Трошки потім. Ми сьогодні будемо обмірковувати і українські події, і білоруські події. Є що розказати, є об чим поговорити, інформації багато, тому я вас чекаю. Приходьте, будемо розмовляти. Гарфілд, вітаю. Ох, нічого собі. Ой, щось у мене відбувається. Пробачте. Зараз приберемо гэты сором. Мені здається, я скоро буду ти зі своїм ноутбуком. Мало людей глядить, тому що, по-перше, вже час такий, я тільки повернулася, і у мене, багато новин, тому хто приєднався, той приєднався, кожен для мене це мій скарб, а хто потім захоче поглядіти у запису, нема питання, я з вами розмовляю, тому мені цікаво, навіть коли один чоловік є у чаті, це вже з юридичного боку гуторка, і я не пам'ятаю, як це називається інакше. Зараз трохи, мені здається, 5 хвилин і починаємо. Тому я просто поки з вами розмовляю, ні об чим, ми чекаємо людей. Я потім зроблю, мабуть, собі цікаву заставку. Нема уся слава. Комзор 10-10, кльово. Я скоренько буду вчитися усе робити. І нарешті я зробила собі чат маленький, а не як останній раз. Ён нам не буде зараз полову мене відбирати. І гук, я не чіпаю, я не хочу одягати вухо, тому що, мені здається, мікрофон не завжди працює, і я буду, вельми дренно розмовляти. Так, ось ідуть новини. Сьогодні багато новин, я навіть думала, мабуть, півгодинки посидіти, але мені здається, поки ми все обміркуємо, це буде. Джек Талер. Вітаю, шановний пан. Від Сергія. Слухайте, я дівчина така невольна, але від якого Сергія, коли ласка? Тому що я веду кілька Сергіїв. Мабуть, просто мені додайте трошки більше інформації. Тому що у мене навіть у Facebook, мабуть, чоловік 10. Мабуть, і більше. Всім вітання. Я вас так само привітаю, вельми приємно, що долучилися. Я розумію, що вже і познавательненько у Білорусі зараз 5 хвилин 12-го, але я сьогодні бігала, тому так поздно. Модератори, так, модератори в нас чудові. Знаєте, це моя, я не знаю, як це українською сказати, це моя стіна просто. Я знаю, що вони сюди нікого не пустять.
Артем Румянцев, шерий код, зараз обміркуємо. Окей. Джек, я зрозуміла. Вибач, друже, тому що, ну, яке питання, така відповідь. Я не завжди розумію, з ким я зараз спілкуюсь. Тим більше, Facebook у вас один нік, YouTube інший нік, а в телефоні у мене зовсім інша людина. Тому, ну, це таке, ви ж розумієте. Так, з чого починаємо? Мабуть, я обміркую зараз події в Україні, тому що, ну, інформація є, але її не так багато, і ви її ведаєте. Я вчора була на стрімі. Хто не глядел, коли ласка, я сьогодні буду полночі наповняти свій YouTube канал, і я обов'язково усі свої гутерки, усіх своїх сябров сьогодні додам інформації, з ким я розмовляю, з ким я сябрую. Чому? Тому що вчора був вельми цікавий стрім. Мене амаль не було у чаті, але це мої приватні проблеми. Але вельми цікаві думки і, ну, така аналітика додавалась. Я вам пропоную поглядіти або на каналі Інтерхунта, або на каналі Наша Україна Русь. Я розумію, що там 4 години, але я вчора просто вимкнула телефон і робила свої справи, і в той же час слухала. Так, я не могла обмірковувати ці події, але, ну, я чула інформацію. Тому, коли вам сумно, коли ласка, вельми цікавий стрім. Учора стрім був просто, ну, мені здається, один з найлепших, серед лепших. Тому пропоную вам поглядіти. Сьогодні я додам інформацію об гэтых каналах, мабуть, під гэтым відео глядіце. І долучайтеся до нашої суполки, коли є можливість, коли ласка, додайте наші гутерки у Discord, тому що ми так само там мешкаємо час від часу, не завсюди, тому що всі люди зайняті, але ми з'являємося там регулярно, скажімо так. Я сьогодні там вже була і розмовляла зі своїми сябрами, вельми приємно. Артур, бачу. А я сьогодні не з телефона тобі вітання висилаю, тому ти мене зрозумів. Я щиро рада тебе бачити. Дякую, Комс.орг. Комс.орг – это не то, что вы думаете, это команда з організацій. Так, пишіть нам Стужка Білорусь, долучайтеся у телеграм-канали, там так само цікаво. Олександр Лукашенко під час уручення різних премій, нагадую, нарешті, наше усьо почало таки розмовляти білоруською мовою. І як ви би чули. Тому, коли ви не підписані на білоруські телеграм-канали і не глядите білоруський ютуб, ви вельми багато чого. Як гэта? Усяслава, няма некому мяне выправляць, вы разумееце? Утрачаеце і не ведаю як. Страчваеце, правильно. Так, і што ён зрабіў? Ён зрабіў шэраг заяваў пра наш непахісны суверэнітэт і пра тое, што не здолеў дамовіцца з Расіяй па пастаўках нафты. Гэтая навіна прыляцела сёння. У двух словах, чаму з прэзідэнтам Расіі не дамовіліся па нафце? Тому что Россия хочет, как мы купили у ее нафту по ценах вышэйшых за сусветную. Кто про такое чуў? Тому я адмовіўся ад такой нафты і просто заявіў, калі не будзе паставак па сусветнай цане з Расіі нафты, мы знойдзем гэтую нафту у іншым месцы, што мы і робім, і знайшлі. Што гэта для беларусаў? Цудоўна. Учора цікавую навіну чула. У нас, здаецца, знайшлі новыя месцы, дзе нафта ёсць, і хтосьці пасмяяўся, што калі ў Беларусі з'яўляецца пытанне, якое стасуецца нафты, заўсёды знаходзяць яе ў Беларусі і кажуць, што яе выстачыць для таго, каб, ну, беларусаў забяспечыць неабходнымі рэсурсамі, якія цягнуць з Расіі. Таму прапануйце працаваць на прыватных. Команда з арганізацыі «Це норм».
А то погані, слухайте, я асоціації з комзоргами, ні, комзорг це таке. Пробачте, я вас трохи павялічу, тому що мені не вельми. Вочі-то пригожі, але яны трохи вже такі літні. А команда з організації – це норм. А то погані асоціації із комзоргами і іншими красними товаришами-швондерами. Ні, ми не швондери, ми дуже така команда міцна. Ми працюємо, як я зараз, наприклад, з вами розмовляю. Ось, і гэта величезная падтрымка насправді. Я давно, я за собой помітила, что я не ною увогуле. У меня столько подей отбывается за день, что я не поспеваю за всем. Я захожу у Discord, альбо у Telegram наши чаты, и только обмярковываешь, тебе додают, и ты просто постоянно в этом информационном просторе. Приходишь додому, тут свои заморочки, тому жадання вийти у окно, тому що тобі нема чого робити, увогуле не уникаю. Тому. Так, що до нашого президента. Ён заўважыў, што вы заўважылі, што ў апошні час у сваіх выступах я часта кажу пра суверэнітэт і незалежнасць. Паверце, гэта ад душы. Тут няма ніякай хлусні, тут няма ніякага майго ўчынку, каб дагадзіць камусь. Дагадзіць? Нагадзіць, мабыць. Дагадзіць гэта... Ну, прабачце, так, я разумею, што гэта дадаць да таго, што ўжо зрабілі дагэтуль. Я сапраўды прыхільнік гэтай ідэі і не проста адданы. Усё прысутныя тут добра ведаюць нашу гісторыю. Так. На жаль, усе ведаюць, што Францішак Скарына таксама друкаваўся ў Пітары. Так. І вершы Быкова ўсе памятаем. Бо ніколі ў жыцці нашаму народу не дадавалася такая магчымасць без крыві пабудаваць з нуля застаўшаяся на абломках асколкам велізарнай імперыі, суверэнная і незалежная дзяржава. Цяпер вельмі востры перыяд існавання нашай дзяржавы. Мы ідзем не проста па тонкім лёдзе, або па лязе. Лёдзе, лязе. Беларусы, калі ласка, выправце мяне, таму што я, мабыць, нешта не разумею. Мы ідём і хістаемся злева направо, і не дай Бог, няправільны крок мы страцім усё. Трэба спыніць хістані і па мірных вуліцах. Трэба спыніць усялякія размовы аб суверэнітэце і незалежнасці. Трэба спыніць размовы аб тым, што хто-небудзь хоча здрадзіць і здаць Беларусь. Можа, нехта і хоча, але не першы прэзідэнт, які гэтую краіну будаваў. І другая падзея – уведзены экалагічны падатак на транзіт нафты і нафтапрадуктаў, а таксама павышана стаўка падатку на прыбытак для арганізацый, якія займаюцца транспарціроўкай нафты. Адпаведны указ 10 студзеня падпісаў Александр Лукашенко. Вось такія навіны прапанавала нам сёння стужка «Беларусь». Вельмі цікавы тэлеграм-канал. І, дарэчы, дарожная карта беларуса, таксама ў стужкі «Беларусь». Гэта пункты, якія павінен ведаць кожны беларус. І ганарыцца тым, што ў яго ёсць насправдзе. Таму прапаную падпісацца на стужку «Беларусь» і сцежыць за нашымі навінамі. Ну, я разумею, што абмяркоўваць гэтую прапанову няма сэнсу, і тым больш на сёння абразілі тых, хто выходзіць на вуліцы і замаўляе пра сваю незалежнасць, таму я не хочу звяртацца да людзей, якія парушаюць Канстытуцыю. Мы зараз павернемся да беларускага пытання, таму што я б хацела пачаць з украінскага пытання. А чаго з украінскага? Таму што учора альбо дагэтуль я заклікала людзей схадзіць да амбасады Украіны і пакласці кветкі, таму што загінула 176 чалавек. Сярод іх 9 украінцаў,
гэты экіпаж, і двое грамадзяне Украіны загінулі. Таксама з іншых краін грамадзяне загінулі, таму не будзе сорамна, калі вы сёння альбо учора, альбо заўтра аднясеце кветкі і пакладзеце ў знак салідарнасці з гэтай краінай. І сёння ў мяне стрым, я вела ў Facebook, ён сорваны быў, таму што, па-першае, мне здаецца, там заглушкі стаяць, таму што стрым вельмі дрэнна шоу, і па-другое, мне зрабілі такое не вельмі прыемнае заўважанне, што я здымаю будынак амбасады, і ў Facebook ёсць ролик, дзе я паспела зняць толькі таблічку. Вось, мы сёння аднеслі блакітна-жоўтыя кветкі. Гэта мій прапор, і таму я вырашыла, што дзве гваздзікі гэта не сур'ёзна, а вось калеры прапара, сцяга майго роднага, як і бел-чырвона-белага, яны будуць вельмі актуальны. І мяне трохі абразіла, таму што я ведаю, вельмі багата цяне стрім. Любамир, вітаю. На жаль, я мабыць, зараз вымкну ўсё астатняе, што можа нам запярэчваць весці стрым. Так. Вітаю, Любамир. Я дуже вас з задаваленнем читаю заўсёды. Так, Артем, зараз я распавядаць буду пра украінскае пытанне і павярнусь да Беларусі, таму што інфармацыя вельмі багата і трэба абмяркоўваць яе, таму што, на жаль, я нават сама, я хачу зрабіць бамбалео, але я павінна думаць, каб гэта, па-першае, нікому не нашкодзіць, і па-другое, каб сабе таксама не падставіць. Але трэба зрабіць штосьці такое, і я вось вельмі багата думаю наконт гэтага. Вось, сёння была да амбасады, і што мне там не спадабалася, вельмі мне было непрыемна гэта бачыць, таму што я ўвесь час атрымвала фатаграфіі, фотаздымкі пра тое, што людзі нясуць да амбасады кветкі. Яны солідарныя з Украінай, яны яе падтрымліваюць, выслоўліваюць свае спачуцця. Насправді гэта вельмі страшны тэракт. Таму, калі мы прыйшлі сёння да амбасады, гэта, правда, было ўжо ўвечары, мне здаецца, мабыць, там нашыя людзі, якія яны нясуць адпавядальнасць за прыгажосць вакол амбасады, яны прыбралі кветкі, і, на жаль, наш букет, ён быў адзіны. Мы оставілі кветкі каля амбасады і пайшлі, і ён так сіратліва там знаходзіўся, без сяброў, але я ведаю, што багата людзей прыходзіла, і кветкі былі, на жаль, нам залишили, українською скажу, бо не пам'ятаю беларускай, толькі фотаздымкі людзей, якія там былі і якія здымалі тое, што адбываецца каля амбасады. Што стасуецца на даны момант таго тэракту, які адбыўся, я кажу, гэта тэракт, таму што ўжо некалькі краін замовілі пра тое, што ён быў, самалёт быў збіты, а калі самалёт збіты, гэта тэракт. І нельга казаць, што гэта катастрофа альбо трагедыя. Я не зовсім пагаджаюсь з думкай, што гэта было не запланована, што гэта адбылося выпадкова. Не. Гэта моя прыватная думка, таму што, слухайце, авіапростар, ён вельмі цяжкі, складана цяжкі і тэхнічна, і увогуле трэба разумець сістэму, па якой летаюць самалёты, і яны адзін однага не збіваюць па дарозе. Там, мне здаецца, там адпрацаваная кожная доля секунды. Таму, калі з самалётам штосьці адбываецца, і я пагоджваюсь з некаторымі думкамі, якія я сёння чула, што адначасова знікнуць ён мог выключна ад моцнага удару збоку. Калі б ён пачаў спачатку гарэць, як кажуць,
Да рэчы, Іран, ён не пагоджваецца з тымі краінамі, якія дадалі інфармацыю, што самалёт быў збіты. Ён зноў-такі супярэчыць, мабыць, сам сабе і кажа, што гэта пажэжа, што гэта двигуны загарэліся. Альбо, такім чынам яны зліваюць ўсё на катастрофу, што, такое бывае. Такое адбываецца ў краінах, і самалёты яны падаюць. Не. Сёння вельмі разгорнутая інфармацыя была на канале «Самы сок», і яны адышлі ў іншы бок з прываду катастрофы не з самалётам, якая здарылася, не з боку тэракта, а з боку сістэм ПВО, якія выкарыстоўваюцца. І калі я правадзіла аналогію з MH17, я таксама, памятаеце гісторыю, калі збілі Іл-20? Яны сёння нагадалі гэтую гісторыю, і адзін, і другі, і трэці самалёт, скорей за ўсё, я не ведаю, гэтага я інфармацыі не бачу. Але хутчэй за ўсё, прабачце за расійскія ўкрапленні, хутчэй за ўсё збіты ў Іране самалёт, гэта таксама з расійскага азброення было зроблена, і такім чынам высновак не вельмі прыемны. Чаму? Таму што калі будзе даказана, што гэта так, глядзіце, MH17 збіла расійская установка. Гэта даказана, гэта ўжэ нават не абмяркоўваецца, выключна ў судзе, ў Газе гэтае пытанне будзе падымацца. Іл-20 таксама быў збіты расійскай установкай ПВО. І калі зараз гэты самалёт таксама збіты расійскай установкай, тут насправді пачынаеш думаць, а што гэта за цуд стаіць, які гасіць абсалютна па ўсім то, што бачыць. Я не эксперт у гэтых пытаннях, і я ў гэтыя пытанні не лезу, але тут трэба задумацца, дзе яны стаяць, і увогуле, наколькі бяспечна зараз каля іх летаць. Таму што калі гэта дура гасіць усё, што бачыць, тут страхоўкі няма. Па-другое, чаму я упэўнена, што гэта было загадзя. Гэта было запланавана. Ідзе канфлікт паміж Амерыкай і Іранам. І ідзе канфлікт паміж Расіяй і Украінай. Не канфлікт, вайна. Амерыка падтрымвае Украіну, Расія падтрымвае Іран. Тут бойка 2 на 2. І Іран публічна замовіў пра тое, што ён будзе з помстай адносіцца да Украіны. Гэта ўсе чулі. І выпадкова абсалютна праз кароткі тэрмін збіваецца украінскі самалёт. Калі складаць 2+2 і не атрымаць 4, для мяне, я чакаць буду, звычайна, таго, што эксперты скажуць і што будзе ў расследаванні дакладзена. Але я нагадваю, што MH17 суд адбываецца. Ужо прайшло амаль 6 год. І я завісла. Я трохі падвісаю. Так, трохі падвісла. Я нагадваю, што суд над MH17, калі не памыляюся, гэта будзе 19 березня 2020. Мы чакаем суд, які нам дасць адпаведзі на тое, што адбылося ва Ўкраіне ў 2014 годзе. Вось, такім чынам, у мяне вось такая інфармацыя. Атрымала я яе часткова з каналу «Самы сок» і часткова з рэсурса Тутбай, які дадаў сёння непаганы інфармацыйны пост, які накірованы на тэрарыстычны акт, які адбыўся ў Іране. Вось. Далей ідзем па нашых беларускіх пытаннях. Дніпро вітаю. Нікс-раптор, вітаю. Давайте я трохі з вами паразмаўляю, тому што я абмярковую пытанні, у якіх я не вельмі свядомая, але
Тут мені вельми цікаво кошт. Я розумію, що там кошт життя чоловічного 0. І навіть сьогодні була така, ну, не вельми пригожа картинка, але хтось написав, що скоро Іран виставить Україні кошторис за те, що ракета була витрачена і пропонують возмістити гэты ущерб, я не пам'ятаю як це. Ну, ви зрозуміли. Так, Джек Талер. Так, я, на жаль, ще вельми дрэнна з чатом розмовляю, тому пробачте мені, будь ласка. Так, щось я подвисаю тут. Что такое? Я щось тисну, і я сама собі, мені здається, роблю гадость. Я просто хочу поширити чат, тому що я вельми драно бачу вас. Треба розуміти, що в першу чергу, що таке Іран. Це ісламські фундаменталісти при владі, в них там чувак хворий в чолмі керує. Так, до речі, я нагадувала вже учора Фархад вельми подробязно розповів, що таке Іран. І я, як чоловік не вельми свідомий, що там відбувається на сході у їх, ну, я була трохи в шокі. Так. Я думала, що там, ну, более-менее цивільні люди живуть. Коли гэта то, що Фархад каже, відповідає реальності, в якій ми живемо, ну, пробачте, це ще одна країна-агресор. Так, самий сок і острий угол. Острий угол не дивлюсь, не знаю, що це таке, а самий сок мені дуже подобається. ОМ ТВ, самий сок, це такі одні з перших, кого я гляжу і слухаю, і обмірковую те, що вони, яку інформацію вони додали. Відеокарта слабенька, напевно. Богдан, цей комп, він взагалі не для того, щоб я стрімила. У мене дуже такі маленькі програмки тут стоять, тому що я працюю бухгалтером, і мені просто відеорис не потрібен в моїй роботі. І коли я його купувала, я казала, що він мені потрібен виключно для роботи моєї. Тому, ну так, я вже так подумала, що треба його апгрейдити, або собі придбати нечто лепей. Вісні стрім. Я розумію, Артем, я, на жаль, нічого не можу зробити з цим. Буду трохи підвисати, але зараз будемо обмірковувати, що робити з моїм ноутом, щоб я не висела, і, мабуть, будемо виходити у прямий стрім у YouTube. Мабуть, я не буду так виснути, тому що я зараз веду стрім з програми, яка так само може, мабуть, трохи тормозити стрім. Зараз я спробую. Просто розумієте, я за своїми дітьми не поспіваю чистити ноут. У мене, звичайно, ну, нічого амаль не відкрито. Я користуюсь завсюди телефоном, але мої діти, вони люблять навідкривати вельми багато всього, і тому я зараз трохи не підрихтована. Пробачте, я забула, що треба за моїми дітьми так само щось підчистити. Василь Сокач, вітаю, друже, вельми рада бачити. Зараз повертаємося до білоруських питань. Я сподіваюся, я